Склятарня ўвее шоўкавую стужкай, сцеле на каменні чорных ценяў латы, і людзей нямала сярод шумных вуліц паплылі вясёла ў кіны, ў тэатры. Ніна Тарас. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Джаз БССР перад гісторыя наадварот, частка 64. Мы спыніліся ў вільняспадарства на скрыжаванні праспекту Гедыміна у міжваенні вуліцы Міцкевіча з Віленскай вуліцай, бясконцай па сваёй сутнасці. Тут сапраўды асабліва пасуе прыслоўе наадварот, бо пасляваенная нумарацыя самая Віленская вуліца ў Вільні змяніла нават свой напрамак. Раней пачыналася амаль ад ратушы, цяпер ад вяллі. Як яшчэ адзначаў Чэслаў Мілаш, вуліца з дзіўным назовам, неаднастайная, якая змяняецца кожныя некалькі крокаў, і прытым экуменічная, каталіцка-юдэйская. У свайго пачатку ці канца ля зялёнага моста шырокая, без уласнай кансістэнцыі, бо не больш чым з парай камяніцаў на вылётах розных бакавых вулачак, сціскалася ў вузкае горла за скрыжаваннем з Міцкевіча. На ўездзе ў гэтае горла адразу за шэрым былым домам Яблкоўскіх уладкаваўся жоўты. Над парадным уваходам, у который можна заўважыць вялікі балькон з калёнамі. Раней аб'ект меў 2 паверхі, пазней, як можна заўважыць, з'явіліся дадатковыя надбудовы. За польскім часам будынак пазначаўся нумарам 38, а цяпер мы стаім перад 15-17. Колер і ампір цалкам пасавалі таму, хто займаў большую частку памяшкання ў інтэрбелюме. Маю на ўвазе кінотэатр з імем антычнага бога сонца Хеліос, адзін з найвялікшых на 1500 крэслаў і высокаклясных у тагачаснай Вільні, а для нас адметны джазавым і ўскосным або эпізадычным беларускім кампанентам. Гісторыя Гельеса пачалася яшчэ перад Вялікай вайной. На міжваенных афішах размяшчэнне кінотэатра магло пазначацца як рог Віленскай і Міцкевіча. Пераглядаючы рэкламныя старонкі мясцовых газетаў, можна дазнацца, што ў 1920-х кінапаказы тут суправаджаў жывы джаз. Дзеля прыкладу, красавік 27-го году архіпікантны эратычны фільм нямецкай вытворчасці «Мадам не жадае дзяцей» і аркестра з джаз-бэндам. Роўна праз год пад такі ж акампанемент дэманстравалася дацкая карціна «Пад Паташон і кіт», 4 сеансы за дзень з кароткімі перапынкамі. Тады ж паказвалі фільм «Чорная Венера» з Жозефінай Бейкер, як анансавалася чорнай каралевай Парыжу, чыя ладная аголенасць ёсць прадметам захаплення. Кракатук. Аднак джаз на Гельесе не дамінаваў. Падчас паказаў у «Васкрасення» паводле Толстога з мексіканкай Далёрес дель Рыа у галоўнай ролі грала аркестра балалаек і мандалінаў, а пана Тадэвуша паводле Міцкевіча агучвалі вайсковыя і смычковыя аркестры.
Мы ж запусцім яшчэ адну румбу, запісаную ў 1931 годзе аркестрай Гольда Петерсбургскага пад загалоўкам «Сібоні». Сумяшчаючы з Кінг-Конгам і Мікі Маусам, афішы Гельяса вылучаліся, як не дзіўна, ускосным ці наўпроставым расейскім ухілам, рэгулярна анансуючы дарэвалюцыйныя і савецкія стужкі маскоўскай вытворчасці або знятыя пры ўдзеле расійскіх эмігрантаў ці на расійскія сюжэты. Тагачасны кур'ер віленскі канстатаваў: дырэкцыі Гельяса асабліва даспадобы царска-расійскі жанр. Паэт-анабаліста Чэслаў Мелаш згадваў, якое агромністае ўражанне на яго мела пабачаная на віленскай «Бура над Азіяй» рэжысэра Усевалада Пудоўкіна. Нямая стужка з арыгінальным назовам «Нашчадак Чынгісхана» была знятая расійскай студыяй «Межрабпом» фільм у 1928 годзе. Там ёсць і эпізод у рэальным будыйскім Дацане з сапраўднымі ламамі, белагвардзейцы-калчакаўцы ды ангельцы-каляністы, батальныя сцэны з больш чым 2000 вершнікаў. «Бужа над Азіяй» стала першай савецкай кінакарцінай, якая атрымала дазвол на паказ ад польскіх цэнзараў. Кракатук. Часты наведнік Гельяса Максім Танк глядзеў тут «Ле нюі московіт» – «Маскоўскія ночы». Карціна здымалася ў Францыі рэжысэрам-невяртальнікам Алексеем Грановскім, Сапраўднае імя Абрам Азарх, чыя сям'я паходзіла з Вележа, што на Смаленшчыне, а музыку да стужкі склаў варшаўскі габрэй па паходжанні Браніслаў Капар, які ў тыя гады ўжо пачаў паспяховую кар'еру ў Галівудзе, пасля вайны стаўшы лаўрэатам Оскара. Менавіта для «Маскоўскіх начэй» Капар напісаў серыю насычаных пазнавальнымі цытатамі факстротаў з характэрнымі імёнамі Наташа або «Таварыш Соня». Wśród komsomolców wiedzie prym, lęci ich wdziękiem swym towarzysz Sonia. Z nadwogi najpiękniejszy kwiat, zarwij go, gdyś jest skład, ta piękna Sonia. Ty znajdziesz taką, jak jest Sonia, padawaj, lecz wiem, nie znajdziesz, choć przejedziesz cały kraj. Tych takich kobiet to nam brak, nie zna nikt drugiej jak towarzysz Sonia.
чацвертым дзесяцігоддзі, вядома, кіно ішло з гатовым гукам, таму віленчукі маглі пачуць джаз у арыгінальным выкананні, а ў дадаткі яшчэ і пабачыць каляровую анімацыю Уолта Дыснея. Гэтак у красавіку 1937 году Хеліос запрашаў на французскую камедыю «Ля Коменка», у арыгінале «Йоаніта», з насычаным музычным складнікам. Акром хору цыганаў і каралеўскай цыганскай аркестры у абвестцы пазначаліся аркестра з Кубы ды Суінны джаз сімфонічны Люцьяна Гольды. Кракатук. у амерыканскім мюзікле «When You're in Love», «Калі ты закаханая», знятым Columbia Pictures, абяцаліся джазавыя хіты і ўжо знаёмая нам кубінская тэма «Сібоней». Заўважу, што рэжысэрам фільму выступіў Роберт Рыскін, сын габрэяў-мігрантаў з расійскай імперыі, а зорка стужкі Грэйс Мур выконвае у сваёй адметнай манеры наступны спеў «Minnie the Mooher». Here's a story about Minnie the Moocher. He was a low-down hoochie-coocher. She was the rough and the toughest friend, but Minnie had a heart as big as a prayer. Heidi, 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 give up and pop, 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 give up, pop, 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 divide, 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 body, body, body. З такой музыкай маглі пазнаёміцца віленчукі ў кіно «Хеліос». Годам пазней, у 1938-м, на Віленскай ішоў амерыканскі містычны трылер «Бульдог Драмонт Escapes» «Бульдог Драмонт збягае», саундтрэк да якога напісаў Барыс Мароз. Таксама сын габрэйскіх перасяленцаў з Расіі і падвойны агент МГБ і ФБР. Кракатук. Перабіраючы захаваныя афішы Гелеса, можна дазнацца пра паказ меледрамы «Флёрыян» паводле аповесці Марыі Радзевіч. Польскамоўная аўтарка тады яшчэ была жывая. Нарадзілася яна на Градзеншчыне, каля Зэльвы, у вёсцы Пянюга. Аднак большую частку жыцця правяла ў маёнтку Грушава пад Кобрынем, за што пісьменніцу называлі Зубром у спадніцы, а за прадуктыўнасць Сянкевічам у спадніцы. Блізкія стасункі пані Радзевічуна мела толькі з кабетамі: буч феміністкай Халенай Вейхерт і Ядвігай Скірмунд, аўтаркай успамінаў паніна Грушовай. Сюжэт кінакарціны 1938 году таксама разгортваецца на Палессі, дзе Флёрыян — гэта імя касцельнага звона, які мясцовыя жыхары хаваюць то ад немцаў, то ад расейцаў з дапамогай былога паўстанца. Музыку да фільму склаў польскі кампазітар, мультыінструменталіста Ян Маклякевіч, не без фальклорных матываў. Польскі пракат, як бачна па афішах, рэклямах і праграмках віленскага Гельяса, надаваў замежным стужкам свае імёны. «Індыя Мувіл» — гэта брытанскі каляровы фільм «The Drum» — «Барабан» Зольтана Корды. Яго ж «Sanders of the River» стаў у польскай версіі «Нападам на Конго». Мы распавядалі пра гэтую стужку ў частцы 45-й, бо саундтрэк да яе склаў беластокер па нараджэнні Міша Шпалянскі. Кракатук. Экзатычная музыка гарантавалася ў галівудскім мюзікле «Мексіканскія ночы», у арыгінале «Tropic Holiday». Мы пачалі выпуск з ягонай інтрадукцыі. У зорках Брадвею анансаваліся 500 найпякнейшых гёрлзаў.
Затое цалкам без музыкі адбыўся паказ фільму толькі для дарослых «Як ствараецца чалавек». Акром таго, улады Вільні загадалі, каб гэтая стужка дэманстравалася асобна Для пань і для панов. Што ж, паставім песню індыйскага госця, напісаную Мікалаем Рымскім-Корсакавым, расійскім кампазітарам вялікалітоўскага паходжання. Інтэрпрэтацыя хору Дана. Zliczy w grotach wszystko moc diamentów, kto zliczy perły w morzu południowym, to zbada Indii cudny kraj. Jest na cieplem morzu skala rubinowa. Na tej skale Feniks tak dziewicy Акром папулярных фільмаў з розных краінаў, у Гельясе можна было пабачыць жыўцом актуальны балет. У прыватнасці выступала са сваёй трупай пані Квяткоўская, а той жа Чэслаў Мілаш запомніў Вульгарнае. кабарэ-рэвю, арганізаванае ў кіназале ягоным дзядзькам Вітольдам. Афіша 28-го году сведчыць пра магчымасць здвоеных імпрэзаў. На сцэне варшаўскія артысты ў апарэце «Ложачак», а на экране афіцыянт з рэстарацыі «Яр» у выкананні актораў Маскоўскага мастацкага тэатру. Сярод артыстаў аперэты пазначаны Вацлаў Здановіч, які нарадзіўся пад Вільняй у Абрамаўску, а пачынаў сваю кар'еру актора і спевака ў Вільні. Пачатак 30-х правёў у ЗША ўжо як рэжысэр. Кракатук. Мы ж паслухаем яшчэ адзін факстрот капера, прычым са словамі Александра Сянкевіча, Адсылаю ў серыю 36-ю. і ў выкананні оркестры танечнай Хенрі, адпаведна з дырыгентам Генрыкам Гольдам. Jutro będzie lepiej, będzie coraz lepiej. Trzeba tylko silnie pragnąć, trzeba chcieć. Jutro będzie lepiej, będzie znacznie lepiej. Trzeba tylko tę nadzieję w sobie mieć. Muszą być kłopoty, muszą troski być. Być raz nareszcie wiedział, jak to dobrze bez nich żyć. Jutro będzie lepiej, będzie znacznie lepiej. Trzeba tylko pragnąć silnie, trzeba chcieć. Nareszcie wiedział, jak to dobrze bez nich żyć. Jutro będzie lepiej, będzie znacznie lepiej. Trzeba tylko pragnąć, nie trzeba chcieć. У
У памяці драматурга Францішка Аляхновіча адбіўся мітынг беларускай сялянска-работніцкай грамады, які прайшоў у Гельясе ў жніўні 1926 году. Выступіць на ім здолеў, праўда, толькі партыйны лідар Браніслаў Тарашкевіч. Затым умяшаліся ўлады. Кіно было перапоўненае, настрой панаваў гарачы. Ад часу да часу адна частка публікі перашкаджала прамоўцы варожым крыкам, другая біла шалёнае брава. Калі б зборка не была разагнаная, дайшло б да бойкі. Па Віленскай вуліцы раз'язджалі конныя паліцыянты. Са жнівеньскага мітынгу для Аляхновіча і пачаўся шлях на Салаўкі, апісаны ў аповесці ў капцюрох ГПУ, а для Тарашкевіча ў Лукішкі ды іншыя вязніцы. Газета «Наперад» у 1929 годзе інфармавала, што галава БСРГ, засуджаны на 6 гадоў катаржнай турмы, знаходзіцца цяпер у Вільні на Лукішках у сувязі з другім палітычным працэсам у справе мітынгу ў сале «Геліос» у Вільні, зладжанага Тарашкевічам у 1926 годзе. Як вядома, спадароў палітвязняў Францішка і Браніслава у 1933 годзе абмянялі на польска-савецкай мяжы. Кракатук. У такой сувязі паставім кружэлку. Увага! Духавое аркестры вышэйшай пагранічнай школы аб'яднанага дзяржаўнага палітычнага ўпраўлення, то бок па-расейску ВПШ ОГПУ, бо камандаваў ёй віленскі габрэй Файвуш Мікалаеўскі, паходжаннем з мястэчка Мікалаева, што паміж Іўем і Любчай. Відаць, з падачы дырыгента ў 1932 годзе аркестра запісала «Dixie One Step». «11 кастрычніка 1939 Максім Танк занатаваў у сваім дзённіку. Вечарам злю пайшлі ў кіно «Геліос», дзе ў натоўпе бачыў лукішскага стражніка, пшадоўніка Стршэлецкага, які хутка недзе знік. Можа, мяне заўважыў. Каго тут толькі не сустрэнеш у гэтым горадзе. У перапоўненых рэстаранах сядзяць былыя абшарнікі, урадоўцы, перапранутыя ў цывільную вопратку паліцэйскія ваенныя, п'юць дзень і ноч, быццам спраўляюць хаўтуры па былым жыцці, па сваіх маёнтках і надзеях. Кракатук. У 1939-м Геліас яшчэ паспеў паказаць камедыю Paramount Pictures «Поўнач» «Midnight» з наймаднейшым, як пазначалася на афішах, танцам «Ля Конго». Аўтарам саундтрэку выступіў Фрыдрых Халлендер, знаёмы нам па супрацы ў данацыстоўскім Берліне з Вайнтрауб Сінкапейтарс, у складзе якіх граў малады Адольф Рознер. Адсылаю частку 5, калі забыліся. У наступным факстроце усе названыя сінкапатары іграюць. Кінатэатр стаўся проста тэатрам.
На пачатку другое сусветнае ў залю Геліеса, як мы ўжо раней паведамлялі, перамясцілася частка труппы з віленскага тэатру на Пагулянцы. Падчас нямецкай акупацыі фірма «Остлянд» збудавала ў Вільні ды Менску тыпавыя драўляныя будынкі сваіх часовых кінатэатраў, і адзін з віленскіх назвалі зноў жа «Хеліос». А ў глядацкай зале былога кінатэатра на вуліцы Віленскай па сканчэнні вайны размясціўся рускі драматычны тэатр. Цяпер ён мае іншую адрэсу, а з нядаўняга часу і імя. Віленскі стары тэатр, вуліца Йонаса Басанавічуса, 13. Кракатук. Увогуле, што тычыцца жоўтага дома, то бурлівае жыццё ў ягоных інтэр'ерах не абмяжоўвалася фільмамі, кабарэ, танцамі ды мітынгамі. На першым паверсе знайшлася прасторы для кавярняў і для беларускай хаткі. Аднак зробім музычную паўзу перад тым, як распавесці пра іх па храналогіі. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Хаос у Хеліос. На апошнія 4 неспакойныя гады другой дэкады 20-го стагоддзя на Віленскай 38 знайшла сабе месца кавярня рэстарацыя «Паризьен» або «Де Пари», уласнікам якой быў Іван Шуман, усхвалены, як вы можаце памятаць, самім Янкам Купалам. Скіроўваю участку 60-ю. У перыяд сярэдняй Літвы былыя супрацоўнікі рэстарацыі з Варшавы адкрылі як бы пад залей Геліеса варшавянкам. Тая мела 2 ўваходы праз хол кінатэатра з боку Віленскай і з супрацьлеглага боку з Ягелонскай. Музыкі ў варшавянцы таксама працавалі з польскай сталіцы, як, напрыклад, квінтэт Вацлава Бжезінскага, барытона Вялікага тэатру Варшавы. Вучнямі прафесара Бжезінскага сталі неаднойчы намі аб'яўленыя ў папярэдніх выпусках Людвік Сампалінскі, Ян Кіпура, Адам Астан, Мячыслаў Вог ды іншыя артысты. Болей затое сын і дачка Бжезінскага, Вацлава і Ханна, замянілі Фога ў складзе хору Дана і ў 1938 годзе ўдала пагастралявалі ў ЗША ды Канадзе, дзе галасавую чысціню польскіх равелерсаў параўноўвалі з мурынскімі хорамі. Падмацуем гэтую тэзу блюзам «Джонні і Джо», які хор Дана запісаў акурат у абноўленым складзе. Będzie milszy dla mnie głos. Nad jedwab większy dla mnie wlos. Nad wszystko wielsza jesteś dla mnie. Wielsza niż białych stos.
джаз на Віленскай 38, калі меркаваць па аб'явах, зайгралі надзвычай рана, з 1921 году і менавіта па-за кіназалей, у Варшавянцы. Затое адказвалі джаз-бэнд «Веденьчыка», то бок жыхара аўстрыйскай сталіцы Вены. За ім жаночае трыё з Даніі, якое рэкламавалася гэтак. Джаз-банд, wszyscy znamy. 20 zaczną damy, choć nie polskie, ale duńki, nastrajają pięknie strunki. То бок джаз-банд, усім вядомы, 20 числа пачнуць дамы, хоць не польскія, але дацкія, добра настройваюць стрункі. У аб'явах пазначаецца і піяніста Юзеф Маркевіч. Як адзначае знаўца Вальдэмар Ваўканоўскі, у той жа час у меню з'явіліся і амерыканскія кактэйлі. Зрэшты, ў рэстарацыі, як і ў кіназале, знаходзілася месца не толькі для джаз-бэндаў, але і для аркестры мандаліністаў і балалаек, і для саліста маскоўскай оперы. Кракатук. З 1924 году варшавянка пачала праводзіць Аматарскія дансінгі. з бясплатным уваходам, пазней танцавальныя конкурсы. З часам з'явілася і пастаянная кабарэтовая праграма. Аднак з наступнага года ў рэстарацыі пачаліся фінансавыя праблемы, маёмасць паступова арыштоўвалася, вайскоўцы атрымалі забарону ад камандавання на наведванне гэтыя джазава-кабарэтовыя лакацыі. Дайшло да таго, што ўладальнікаў і афіцыянтаў варшавянкі судзілі за грабеж і збіццё кліента. Новым арандатарам засталіся мэбля, электраабсталяванне і аркестровыя інструменты. Дарэчы, будзе паслухаць яшчэ адзін нумар хору Дана, аўтар лірыкі, муж танцоркі Стэфаніі Градзенскай, Ежы Юрандат. I gitara ślub zawali dziś, lepszej pary niż ta para próżno szukał byś. On dostojnie godna mina, dusza piękny wzrost. Ona zgrabna cud, dziewczyna w post. Że kontrabas jestem trochę mrokliwy, ale będziesz najszczęśliwszą z żon. Ach, mój miły, brzękła głosem wstydliwym, pragnę dać ci najpiękniejszy ton. Gdy tu się rozpłakała mama harmonia, drogie dzieci, błogosławię was. Trosk nie znajcie, pięknie grajcie, długi, długi, jak najdłuższy czas. Przyszli goście na wesele, skrzypce, klarnet, wuj, puzon przywiózł wiolonczele oraz bębnów rój. Zeszły się waltornie ciotki z trąbką fagot trzech, Na ostatku smukły cienki flet. że kontrabas pójdźcie w moje ramiona, wszystkim pięknie podziękować chcę. Ona zaś do głębi strun rozrzewniona zabrzęczała swem najtliwszym C. Замест варшавянкі на Віленскай 38 размясцілася пляцоўка пад афіцыйным назвовам «Беларуская хатка ў Вільні». Мясцовая газета «Беларускае слова» ў красавіку 1926 году паведамляла пра зацверджаны ўладамі статут новай установы. Мэтай з'яўляецца ўзнаўленне ў Вільні, гэтым традыцыйным цэнтры беларускага культурнага жыцця, культурна-мастацкай працы. Мелася на ўвазе стварэнне сталага беларускага тэатру, хору, чытальні, перыядычных лекцыяў па гісторыі беларускай культуры і іншых тэмах. Увосень таго ж году таварыства «Беларуская хатка» стала выдаваць часопіс «Беларуская хата» з пазнакай на тытуле Орган незалежнай дэмакратычнай беларускай думкі. Пан Ваўканоўскі сцвярджае, нягледзячы на тое, што месца пазіцыянавалася як клуб з культурна-асветніцкімі мэтамі, там пачалі граць у лато і з такім імпэтам, што да боек. Беларускія дзеячы па завядзёнцы перасварыліся і хатка зачынілася. Зрэшты, як вынікае з названага часопіса, «Беларуская хатка» займела ў 26-м годзе памяшканне на вуліцы Святой Ганны 2, а затым на вуліцы Вялікай 56. Мы згадвалі апошнюю адресу на пачатку нашага шпацыру ад Віленскай ратушы, акурат у частцы 56.
Кракатук. Дарэчы, у сакавіку 1925 году аналагічна Праз газардовую гульню. закрылася іншая падобная ініцыятыва «Віленскі беларускі клуб». Пра гэта пісала газета «Беларуская доля». Гульня ў лато, тады, варта прызнаць, карысталася попытам. Настолкі можна было набыць у беларускай кнігарні на вуліцы Завальнай 7. Акурат у 26-м годзе там прадавалася за злоты заалягічнае лато. А ў працяг узнятай хорам Дана струнна-інструментальныя тэмы песня «Дзяржджазу БССР» под кіраўніцтвам Рознера. И с тех пор для них стало законом каждый день перед тем, как играть, они взгляд поднимали к балкону. Без нее разве можно начать? И завидуя каждому тону, что летел к ним тот сказочный час, на балкон устремлялись все три пары глаз: мандолин, гитара и бас. Да-да, да-да, 6 глаз: мандолина, гитара и бас. Время шло, а друзья все не знали, кто соседкою выбран из них. Они спорили много, гадали, не могла же влюбиться стоит. Много спорили, мало узнали, а соседка вдруг скрылась из глаз. И напрасно к балкону сходились не раз: мандолин, гитара и бас. Да-да, да-да, не раз: мандолина, гитара и бас. Дело в том, что соседка любила, а любила она всей душой краснофлотца соседа Данилу, что с похода вернулся домой. А друзья поклялись за могилы, что не сядут уж больше подряд. И забытые всеми лежат там сейчас: мандолина, гитара и бас. Да-да, лежат сейчас: мандолина, гитара. Зазначу, што тэрмін «хатка» у асяродках беларускай інтэлігенцыі адпавядала паняццю «клуб». Акром віленскай хаткі ў розныя часы існавалі менская, градзенская, рыская, петраградская або арлоўская. У Вільні хатка, як вынікае, пастаянна перамяшчалася па розных адрэсах і мела розных гаспадароў. Паўліна Мядзёлка, пішучы ў мемуарах пра перыяд Першай сусветнай вайны, называе беларускую хатку на вуліцы Віленскай, Дзе нейкі час змяшчалася і рэдакцыя нашай Нівы. То бок гэта не Геліяс, а паводле тагачаснай нумарацыі дом нумар 29, куды мы яшчэ дойдзем. У сваю чаргу наша Ніва ў 1920 годзе згадвае часовае памяшканне беларускага клубу на Ягелонскай вуліцы і новае на Біскупскай 12 каля катэдральнай плошчы. Менавіта клубу, бо назоў беларуская хатка, як сведчыў наведнік Вінцэнт Жук-Грышкевіч, тады выйшаў з моды. Адначасова з Віленскім беларускі клуб, нагадаю, збіраўся і ў Коўне на алеі Волі 66. Кракатук. Вяртаючыся да сонечнага двухпавярховіка на вуліцы Віленскай, трэба праінфармаваць, што пасля працяглай паўзы ў той жа зале, дзе раней былі Парызьен, прыхільная да джазу варшавянка і ўслед за ёй беларуская хатка, адкрылася і зноў прапольская рэстарацыя, што наўпрост вынікала з імя Мазовецка, і адпрацавала яна ўжо да самага пачатку Другой сусветнай вайны. У аб'явах установа прывязвала сябе да умоўна паралельныя вуліцы Ягелонская 2. На чарзе ў нас фрагмент з мастацкага фільму Владзіміра Янкоўскага «Купала», дзе адбываецца ў зялёным штрале. А кто там иде, а кто там иде, у огромнистой такой громаде Беларусь. А можно так не орать? А что Господа! суть на худых плечах, на руках у рыбит, на ногах у локтях свою крылу. А кудыжня суть, эту крылу всю, а кудыжня суть на показ свою. На свет целый. Я к вам обращаюсь, нельзя ли потише? Развітаемся ўрэшце з Геліясам і ягонымі суседкамі-кавярнямі, каб заглыбіцца ў рэчышча Віленскай. Заўважце, рэгулярныя мемарыяльныя шыльды па абодва бакі.
Вось злева, літаральна ў некалькіх кроках ад Геліяса, жылі кампазітар-мастак Мікалой Шчурлёнес і паэта Янка Купала. Кожны ў свой час, паводле актуальнай нумарацыі дамы нумар 12 і 14 адпаведна, хаця звонку выглядае як цэльны жылы будынак з двума заездамі. Прычым на дошцы ў гонар беларускага песняра праведзены поўны верш «А хто там ідзе?». Кракатук. Як падкрэслівае Лявон Луцкевіч, менавіта тут, з уваходам праз унутраны двор, месціўся адзін з офісаў нашай Нівы, калі Купала стаў яе рэдактарам і выдаўцом, і тая беларуская хатка, якую указала Мядзёлка, варыятыўны назоў беларускі клуб. Тут можна было сустрэць цётку, Ядвігі Наша, Змітрака Бядулю ды многіх іншых беларускіх дзеячоў. Без музыкі у клубе хатцы не абыходзілася, магчыма, і без чагосьці протакаля-джазавага кшталту кайкока, факстрота ці карапета. Станам на 1914 год вечарыны ладзіліся штосуботу. Купала, як сведчыць, таксама мог не толькі верш прадэкламаваць, але і станчыць. Лявоніху грае аркестра Йосіфа Жыновіча. Апісанне клубу «Беларуская хатка» з аўтабіяграфічнай аповесці Максіма Гарэцкага «Віленскія камунары». Там былі невялічкія канцэрцікі, спевы, а пасля скокі і розныя гульні. Хадзілі туды ў большасці вучні з настаўніцкага інстытуту і хіміка-тэхнічнага вучылішча, розная служачая моладзь, дзяўчаты дочкі дробных служачых і рабочых, а таксама дзяўчаты, што былі з вёскі і працавалі ў горадзе, хто хатнюю прыслугаю, хто прачкаю, хто чым. Танцавалі вальсы і мазуркі, полькі і кракавякі, але абавязкова таксама лявоніху, юрчку, мяцеліцу, і ўсе казалі адзін адному «ты», хоць бы і зусім яшчэ незнаёмыя. Так там было заведзена на беларускі народны лад. Ну і танны буфет, і плата за ўваход усяго 10 копеек. Не разумеў я тады, што гэткім спосабам уцягвалі беларускія нацыяналісты ў свае сеці масу. Кракатук. Крыху далей, па тым жа баку Віленскай вуліцы, крама «Кузняца» гандлявала раялямі, піяніна ды іншымі музычнымі інструментамі. З супрацьлеглага боку офіс «Электрит», згаданага ў пазамінулым выпуску, чыя прадукцыя з вядомых прычынаў стала узорам для паваеннага радыёпрымача «Мінск». У доме мясцовага архітэктара Юльяна Янушэўскага пад сённяшнім нумарам 21 з выявамі грыфонаў на другім паверсе на пачатку мінулага стагоддзя была рэдакцыя першага легальнага перыядычнага выдання на беларускай мове «Наша доля». У цяперашнім 25-м школа, дзе вучыўся скрыпач-вундэркінд Яша Хэйфец. Пазней у тым жа будынку ў шпіталі спынілася жыццё аднаго з літувіскіх сігнатараў, пісьменніка Йонаса Басанавічуса. У міжваенні там жа, паводле рэсурсу Вільнотэка, месцілася рэстарацыя «Де Комерс», або па-польску «Комерцыйна», з аркестрай і спевамі. А нам зайграе Яша.
Калі пра сучаснасць, то ідучы ад Гедеміна праспектас па левым баку Вільняус пасля перасячэння з Лабдарію можна заўважыць старую браму, за якой уваход у цэнтр беларускай супольнасці і культуры з вокам у прамяністым трохкутніку на франтоне. Як тут не згадаць вольных муляроў. А далей па тым жа баку вуліцы двухпавярховік зноў з грыфонамі, але ўжо размешчанымі на даху. У камяніцы проста насупраць яго на пачатку 1930-х месціліся беларускі кааператыўны банк і таварыства «Пчала». Наперадзе вуліца зноў становіцца шырокай, бо раней леваруч тут адкрывалася тэрыторыя Радзівілаўскага палаца. У бліжэйшым да нас крыле цяпер мастацкі музей, дзе сярод іншага прадстаўленыя 165 выгравіраваных партрэтаў Радзівілаў. А праваруч, дзе сучасны трохпавярховік, перад сусветнымі войнамі стаяў дом з рэдакцыяй нашай Нівы ўнутры. Так, першая беларуская газета з рысункамі цягам свайго існавання змяніла 6 адрэсаў. Кракатук. Неўзабаве на скрыжаванні з Леіклас, Гатве, на доме нумар 37 чарговая беларуская шыльда, акурат у гэтым месцы жыў Браніслаў Тарашкевіч. Як пазначана на табліцы, Аўтар першай граматыкі сучаснай беларускай мовы, лідар 100-тысячнай сялянскай рабочай грамады. У гэтым выцягнутым уздоўж віленскай двухпавярховіку з шэрагам вокнаў на партэры у міжваенны час мелі свае бюро беларускія арганізацыі. Да прыкладу, у кватэры нумар 6 у 29-м годзе была рэдакцыя дзіцячага часопіса «Заранка», а новым квартарантам паводле адраснай кнігі 1931 году стаў Беларускі нацыянальны камітэт. Як заўважала ў 1928 годзе выдання «Беларускі дзень», быў час, калі гэтая беларуская прэса з Віленскай 12 была органам ўсяго беларускага грамадзянства. У дом нумар 12 па міжваеннаму або 37 па-сучаснаму на Віленскай вуліцы аднойчы ўпершыню крочыла і літаратарка Зоська Верас. Цытата з ейных успамінаў. Сымон Рак-Міхайлоўскі па дарозе расказаў, што ў гэтай самай кватэры за сцяной, ці лепш сказаць, за дзвярамі, змяшчаецца таварыства беларускай школы, а далей калідор, з якога вядуць у пакойчык Антона Грыневіча, пакой Беларускага студэнцкага саюзу і вялікі цёмны пакой, у якім жылі некаторыя зіц-рэдактары. Пакой «Заранкі» яго будучая рэдактарка апісала гэтак. Уражанне страшнае, не пакой, а нейкая пячора. Зімна, цёмна, брудна, адзінае вакно зарасло павуціннем і пылам, подлога шэрая ад бруду, адзіны просты стол, 2 крэслы, вузенькая канцелярская шафа. Вось і ўсё. Кракатук. Такім чынам, рэдактарская праца Зоські Верас стартавала з генеральнай прыборкі. Дадам, што акром кампазітара і фалькларыста Грыневіча на нейкі час у тым жа будынку знайшоў прытулак мастак, касьміста Язэп Драздовіч, блізкі па духу да Чурлёніса. У гэтай сувязі бастон, мадам Люна, згаданага крыху раней Яна Маклякевіча у выкананні аркестры Генрыка Гольда.
Літаральна насупраць шыльды Старашкевічам у белай аднапавярховай прыбудове трохпавярховага будынка у другой палове 1920-х працавала беларуская друкарня імя Францішка Скарыны, арганізаваная хрысціянскімі дэмакратамі. Яе першым кіраўніком стаў кампазітар, хормайстар і палітык Альбін Стаповіч. Тут выходзілі газета «Беларуская крыніца», часопісы «Калосці» і «Шлях моладзі», розныя брашуры ды кнігі. Па такой жа адрэсе, тады Людвісарская 1, цяпер Леіклас 1, знаходзілася кнігарня «Пагоня», а на верхнім паверсе сіняй двухпавярховай прыбудовы жыў адзін з лідараў хадэкаў, рэдактар Ян Пазняк, дзед нашага сучасніка Зянона. Прычым спадар Ян у пэўным сэнсе замяніў Станіслава Манюшку ў касцёле святых Янаў, граў там на аргане, прывезеным, між іншым, з Полацку. Не адзіны выпадак арганіста-палітыка ў Вільні міжваеннага перыяду. Побач з касцёлам святога Яна Хрысціцеля і святога Яна Евангеліста мы праходзілі, распавядаючы пра белы штраль. Кракатук. Дарэчы, бюст Манюшку пабачым, мінуўшы той трохпавярховік у скверы пры касцёле святой Кацярыны, прычым на пастаменце, дзе перад ім стаяў Пушкін. Аўтарам бюста опернаму кампазітару з Меншчыны выступіў Балеслаў Балзукевіч, нагадаю, сталы наведнік цукерні ў Рудніцкага. Думаю, варта і нам адпачыць да наступнага выпуску праграмы Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. To piękny jest jak róży kwiat, przyzna mi cały świat. Tylko Natasza. Kto taki temperament ma, taki śmiech w oczach grzech. Tylko Natasza. Policzki takie śliczne jak brzoskwinie dwie. Kto tylko spojrzy na nie, oblizuje się. Kto ma w uśmiechu wiosny czar, w ruchach wdzięk, w oczach żar. Tylko Natasza.